Любіце кнігу, бо яна крыніца мудрасці, ведаў і навукі, лекі для душы. Салодкі ж мёд і добры цукар, толькі лепей за іх розум кніжны, бо гэта ёсць жыцця вечнага скарб. Збірайце добрыя думкі ў сэрцы сваім, як пчала мёд у соты. Вось і прыйшлі мы. Цяпер уявіце паляну. Зубр на паляне стаіць нерухомы, як быццам роздуму поўны над светам і зменлівым лёсам. Дай, Господи Божа, каб вы, знакамітыя спадары, заставаліся ганаровымі вашых шаноўных продкаў, каб вы прыкладам сваім міласэрдным клапаціліся пра патрэбы айчыны вашай, прыбралі неадукаванасць і забыццё навук. Вы соль зямлі. Калі ж соль страціць сілу, то чым зробіш яе салёную? Соллю Бог называе ўсіх настаўнікаў. Падобна на тое, як соль захоўвае ўсё, што пасоліць, так і настаўнік настаўленнем, навучаннем і напамінам захоўвае людзей ад духоўнай гнілізны.